Лен сеяла я сама. Мне показали у 3 пальца брать насіння, так брала и сеяла. За бараную ён зыходзіць. Як под дождь попадеть, больше вырастае. Як под сухоту попадеть, уже няроўны. Як паспею, сорву, поставлю. Высохнет гумно. Ды на колодочке драўлянае, паробленае прайнікам абівала. Як сухі ён стуканеш 3-4 разы, абаб'ецца сноп. Як сыры трэба чакаць. Тады ўжо нацеплеш баню, стаўляеш гэты лён, сушыш. Як высохне добра, тады сіняе валакно. Як не надта выстеліцца, сухі год, няма расы добрай. Два руды пухляны. Ну, гэты лён на вяроўкі ўжо на путы. Мялі мялкамі. З кастры вытрасалі. А тады ўжо траплами трэплеш. А трэпім і чэшам шчоткамі. Пралі на калаўроты, кудзеллю прывязвалі да прасніцы. Прасніцы. Увяжем, гэтак пройдем. Строили стене. На постилке треба 12 пасмов. На кашуле 15-16. Конечно, так мне не треба, калі на мяхі тады шмат. Калі кужэльная аснова, то пафарбаваць.